Вітанкі, меня зовут Кацярына, гэта канал Кот-Кот, і мы працягваем з вами гуляць у іржавае возера Гатэль. Я на ўсялякі нагадваю, што ў мінулай серыі мы з вами забілі. І літаральна дзеля вячэры мы забілі двух гасцей. Гэта ў нас быў спадар алень і спадар трусік. Вось, і нам трэба разабрацца з астатнімі. У нас засталася спадарыня голуб, у нас застаўся спадар кабан. Мне падаецца, ён все-таки хатні, таму ён не дзіка кабан. І у нас засталася некая спадарыня птушка, я не ведаю, хто яна канкрэтна, я забылася паглядзець пераклад. Таму вось, да, праблема ў тым, што мы з іх, канешне, блюда гатуем, але нам яшчэ патрэбны... Тут у нас нічаго. Так, тут яшчэ не пачаўся у нас час вячэры. У нас ёсць дадатковыя інгрэдыенты. І вось дзе нам іх узяць? Таму што першы інгрэдыент нам даваў спадар сава. Потым мы яшчэ адзін дадатковы знайшлі у спадара аленя. Мы яго вырасцілі. Потым нам спадар крумкач даў адзін, але вось другого мы не знайшлі. Ой. Так, ты нам... Не. Тут у нас пуста, я уже повесила все, что было. Где... Так. Это я ведаю. А где мы можем знайсці? Спадар сава, вы нам нічога не дасце? Тут мы повесілі, у нас пока не адчыніцца, пакуль мы гэта не зробім. Ну і ўсё. І дзе мы іх павінны знаходзіць? І зноў жа, каго забіваць, тады ў нас былі падказкі, так? Пачалося, інгрэдыенты былі для спадара аленя, мы спадара аленя і вальнулі. Потым нам інгрэдыент далі для спадара трусіка, мы спадара трусіка вальнулі. А тут? Каго хочаш? Тыпу, захацеў і путь-путь. Ну, пашлі. На сюды. У нас вось тут няма гузіка, вот цікава. Так. Тут мы былі. Не, перагульваць мы не будзем. Мы там зрабілі ўсё, што можна было. Тут у нас хто? Тось, вось гэтая жанчына-птушка незразумелая. А тут у нас хто? А тут спадар кабан. Пашлі па парадку, што нам купляць? Пашлі да спадара кабана, потым да спадарыні птушкі і на другі паверх пойдзем. Ага, ён хоча сэндвіч. Так, патыкаем на ўсялякі. Ага, свечачку ўзялі. Ага. Шосце можна будзе. Тебе можна ўзяць? Ну, з тобой, можа, нешта можна будзе зрабіць, потому што тыкаецца. Добранька. Пакуль не зразумела. О, у нас ёсць хлеб. Так, вось, каб рабіць. У нас ёсць капустка. Паклалі лісточак. О, запалкі у нас ёсць. Таксама карысна. А хлеб узяць нельга. Можа, зверху толькі калі пакласці. Выбачайце. Ага, вось гэтая схемка, якую мы бачылі. Пацаны, аж... А ну-ка. Тун-тун. Тун-тун-тун. Тун-тун. Гэта, падаецца, па 2, гэта 1. Туалетная папера. Не, мы пакуль не можам. Так, гэта у нас тут будзе загадка. Зараз проста ўсё паглядзім. Ага, як звычайна. Вось, у яго ялінкі. Так, дарагі спадар Масадор, я быў інфармаваны нашым агульным сябрам наконт вашай апантанасці. Так, і праблем. Я хочу вас
запрасіць на Іржавае возера у нашае цудоўнае месца для ментальнага здароўя і лоўлі рыбы. Нашы цудоўныя якраз такі цудоўны адпачынак у ментальным плане і вудзенне рыбы якраз такі дапамогуць вам адпачнуць. Так, з усей павагай, спадар. Гэта мак? Опіум. Так, гэта мак. Можа, яму прапануем паперку? Хай гэта надо? Не. Не трэба. Добра, пакуль мы можам толькі гэта зрабіць. Так, то бок... А як вамі грош? Во. Так. Вертіцца. Так. І апошні застаўся. Ага. О. А як іх аб'яднаць? Ну, тыпу... Я разумею, падпаліць. А штосьці яшчэ мы можам зрабіць? Тут у нас есть другі варыянт. Но тут было только пра гэтую схему. Сюды? Не. Не. А што тут? Можа, я магу адкруціць яго і там, тыпу, ну, сюды павесіць, а потым падпаліць гэтую неяк. А навошта туалетны папер? Мы ж, тыпу, ўсё дасталі. Вось гэтыя абезьянкі. А што з імі? Давайте паспрабуем вось гэта перацягнуць сюды. Калі не выйдзе, то перацягнуць сюды. Можа, вось гэта адчыніцца. Так, круцім, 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 круцім. Гэта лёгкая загадка. Не, нічога. Тады сюды апускаем. Ой, не туды. Не. Што у нас яшчэ можа быць? Тут залочана. Можа, яму трубку пакуль даць? Будзеш? Во. Сюда. Ну, ты, канешне, не паважаю. І що далей? Куди ліхтарик діть? О, гля, як накурив, глядите. Хлопці, що ви робите? О, Поліна. А це я? Мне не подобається. А що почалося, я вибачаюсь? О, Ай-ай. Ай. А куди йти? Спадар Крумкач дороги.
Дякую. А, що ти сказаў? Ну гэта каб яго забіць, а гэта нашае што? А? Ачыўку далі. Але не паказваюць. Чаму? А што можам рабіць? Навошта мне туалетная папера? І вось гэты чэлікі, і вось гэта. Што я магу тут зрабіць? Тут хутчэй за ўсяго нейкі на. А. На. Цікава. Я вымачаюсь. Перыядычна у меня уселяецца 6гадовы хлопчык. Так. О. Зноў з'явіўся. Ага. Угу. Мы што, на унітазе павінны былі злавіць? Що за лухта? Ну, добра. Теоретично. Давайте. Знову хлеб, знову гэты. Значыць, нешта не тое зрабіла. Не? А можа не даваць яму туалетную паперу, хай тут сядзіць? Што вось тут? Штосьці ж павінна быць? Нам толькі адную схему паказалі. А дзе яшчэ? Ну во. І маўпы незразумелыя. Тут ключыка няма. Столькі ўсяго я не зразумела чаму. Тут я ўсё забрала. Штосьці я сюды магу павесіць. Што з табой рабіць? Можете ножиком надковыраць? Не. Ліхтариком? Не. Ты там сядзі. Може тут ножом подковырнуть? Не. Це не вас? А дзе знайсці схему, па якой іх? Незразумела. Якая загадка, слухайте. Не, скасіць не дае. Ну, за гэта зразумела, туалетную паперу даць, калі, каб ён выйшаў. Там можа яго забіць. А нож нам на што? Цяжка і незразумела. Карацей, фокус у гэтых абезьянках. Што гэтыя абезьянкі робяць? Маўпы, вы б мне б сказалі. То я ні халеры не ведаю. Ай, блин. Яшчэ раз. Глядзіце. Тут нейкая камбінацыя. Ага. Що не тое. Так. Не. А куди було треба тикати?
Не, зноў на зялёную? Не, тут, бачыце, тут только сіні. Ага, значыць, можа, сіняя зноў. Сіняя, чырвоная, зялёная, чырвоная, сіняя, зялёная, зялёная, сіняя. Не, чырвоная трэба была. Сіняя, чырвоная, зялёная, чырвоная, сіняя, зялёная, зялёная, сіняя, чырвоная, зялёная. Уфу. Шчыра кажучы, я не ведаю, якая ў гэтым логіка, я просто, камбінацыю падабрала. О, кропачкі нашыя. О, тут нам і наш ліхтарик. Так, усе как былі на баку. Окей. На баку, дык на баку. Так. Ладно. Зашмат перакруціла. Так. О! Нам дали молотка. Окей. Типу, цвікі вид? Ну так. Мы достали... Что это гучно? Не, стой! Не туди. Ладно. Куди ти? Во. А теперь поднимаем, так? Окей, теперь к этому с рули даем паперу. Шоп, шоп, шоп. Ну, теперь только так. О! А у нас ни вина, ни томатов немає. Ой, наше блюдо одну зорку потримає. О, ми тримали очівку. Може тут є нейкі парадак правільны, якім трэба іх гэты пакой праходзіць, каб атрымліваць усе гэтыя дадатковыя штучкі, але, правду кажучы, я не ведаю. Вось, віно, можа, у яе трэба, можа, ўзяць. Ой. Мне не падабаецца гэтая штука. Так. Так, ну добра, спачатку. Давай. Не, пачакайце. Можа, мы ўсё ж такі інгрэдыент знойдзем нейкі? Ну, вінцо, можа, яна нам дасць сваё віно? Было бы неблага. Просто прашчок. Сам гэты коцік. Мадам, а дайце віно? Та мы ведаем, що ти кожний раз тут. У нас нічого нема. Де томати взять і віно? Можем заказати? Пик. А у тебе нічого нема? О, не заўважила. Жирандоля, не. 2. У яго былі ялінкі, то бок сюды кідаем. Ну, тады добра. Даем яму так. Не ведаю. Яго пляма крыві.
Я думаю, мы сегодня разберемся и с птушками. О, як я заставила свет. Ну, мало ці што, можа, знойдзем штосьці. Не, нічога няма. Ну, поехали. Ты нічога не трымаеш больш? Не? Сова! Ну, мог бы и дать. Ой, не, мы поехали наверх. Так, тут у нас оленя забілі, кабана забілі, засталася гэтая птушына незразумелая жанчынка, якая ўвесь час хоча, каб мы яе сфотаграфавалі. Вітанкі. Так, калі ласка, сфотаграфуй мяне. Окей. Не ведаю, для чого тут гэта. О, ага. Так. О, у яе лодка. Ой, яна тут за ўсіх... Гэтая спадарня, яна спадарня у блакітным, яна спадар крумкач, і яна спадар сава. То бок яна выконвае ўсе ролі? О! О! Не ведаю, што гэта будзе рабіць. О, у нас тут лялечкі. Нічога, пакуль з імі не зробім. І у нас гадзіннік. О! О! Кмін знайшлі! Слухайце, хоць дзесьці штосьці. Можа, і ў астатніх месцах былі дзесьці такія галінкі, а я не заўважыла. О! Ключик. Не, пачакайце, выйсці хачу. Я ўсе яшчэ не пакой паглядзела. Зараз. Запалкі, вядома. Пензлік. Тут нічога, тут у нас пуста, тут... Так, у нас ёсць ключик, магчыма, гэта... Не, ён не адсюль, значыць, ён ад той шафы. Дарэчы. Так. Зноў ачыўка, якая не з'явілась. Гук чула? Вось. Так. А навошта нам чырвоны? Не ведаю. Добра, у нас ёсць ключик, магчыма, ён сюды. О, сюды. О! Капелюшык, дама ў блакітным. Гэта тое, што мы зробім. Вось, дама ў блакітным крыж, тут две рыскі і W, як у середзінкі слова сава. Ага, то бок мне трэба намаляваць крыж. Пу-пу-пу. Ну, типу... Я не так, як умею мишка малювати. Такі... Ці ніжэй трэба было. Ну, типу... Ну, бачна. Одна лямпочка запрацавала. А павінна дзве? Ці одна? Можа, я яшчэ... Можа, давайте... Так. Трошки его равнее зробім. Каб яно было... Не скажу, что лепей, але уже як ёсць. І давайте. Ну так, калі пачынаеш маляваць, ён не хоча, дарэчы. Ось так. Ну, одна лямпочка гарыць. Добра. Тады мы сюды... Ой, не, капелюшак забыла. Зара. Во. На.
Цяпер бачыце, і другая лямпачка загарала. Па-першае, вось гэта сюды трэба пакласці. А запалкі нам патрэбны? Яптыць мопсіць. А гэта нам не аддадуць? Не? Так. І цяпер лупай мы можам паглядзець. Сонейка, трохкутнік, С. Гэта на тым сейфе у нас было. Вось. Сонейка. Трохкутнік тут і быў так. Кутнік, С. Потым у нас ідзе спадар Крумкач. У спадара Крумкача дзве рыскі. Дзве, да? Па-першае, табе мяняем. Ты якая. І цяпер дзве рыскі малюем. Цікава, гэтыя дадатковыя інгрэдыенты, яны знаходзяцца выключна ў пакоях нашых жывёлак. Тыпу, у спадара аленя мы там размарын ці нешта такое знайшлі, у яго яно было. Тут у гэтай птушкі кмін быў. Так, гарыць, добра. Пайшлі рабіць. Яна аўтаматам мне сюды перакінулася. Здымак спадара Крумкача. Тут на гэтай самай ён. Всё, я зразумкала. Вось так. Бачыце? Часікі нам, гадзіннічак, колькі нам паказвае? Палова якога? 4-го? Ці 3-го? Так, давайте гэтую спачатку. Не рухайся. Маленькая скалка. Табе? Чаго? Маленькая сякера. Тады табе? Чаго? Маленькі меч. Не, гэта паходня. Торч, паходня. Другі ключик. Так, тады тут... Так, вось, спадара савы маска павінна быць. Але у нас і тут штосьці. Як? Я не ведаю камбінацыі. Дзе у нас гэта камбінацыя можа быць? Вось тут. Мы гэтую штуку яшчэ не адкрылі. Навошта? Не ведаю. Тут нічога няма. Добра, цябе пераапранаем. У спадара савы, я памятаю, там вось гэта В. Вось па цэнтру оно. Окей, зараз паспрабуем. Вось. То бок яно павінна ось так ісці. Неяк падраўняем. Тыпу... Вось цяпер дакажы людзям, што ты мастачка. Так. Дарэчы, у мяне ўчора быў дзень нараджэння. Дзякуй вялікі ўсім за добрыя словы, якія я пачытала ў твітары і ў сябе ў тэлеграм-канале. Нагадую, мы тэлеграм-канал «Каціная хатка». Ягадка тут іншая. Вось. І калі вы раптомна хочаце мяне неяк павіншаваць, я нават зрабіла маленькую інструкцыю, яна ёсць у мяне ў твітары. Але калі вы раптоўна не хочаце лезці ў твітар, ці вы не ведаеце майго твітары, вядома, можете гэтага не ведаць. Па-першае, вы можете напісаць мне проста добрыя словы. Гэта заўсёды прыемна. Вы можете заданаціць у нейкі прытулак для жывёлак. Зноў жа, зараз зіма, і ім цяжэй за ўсяго, таму гэта будзе вельмі добра. Нават маленькая сума грошай будзе вельмі карысна. Вы можете зрабіць мне нейкі падарунак у стыме. Дарэчы, Арыгана, яшчэ раз дзякуй вялікі. Яна падарыла мне якраз такі пра нашага вампіра-тэрапіста, псіхолага. Таму, будзем гуляць у поўную гульню пра крывасісь.
А гэта не абавязкова гульня, можа вы мне там не ведаю значок нейкі падарыце, гэта таксама будзе прыкольна. Вось ці яшчэ што. І вы, калі вы заможныя людзі, вось у вас ёсць грошыкі, вы з Беларусі, вы можете мне кінуць на картку грошык. Вось і ўсё. Зноў жа, я не кажу, што гэта абавязкова рабіць. Гэта калі вы хочаце, ніякага прымусу. Вось. Так, робім ось гэта. І... О! Вось, у яго ёсць схема. Зараз. Во. Бачу. Раз, два, три, чотири. Раз, два, крацей, 4, 3, і ось тут 1. Ага. Здається, тримаю в голові, давайте. Раз, два, 3, 4. Раз, два. Так. Раз, два, 3, 4. Ось тут. Ой, ні, що я зробила? Я щось не зробила. О, є ось. О, слухайте, правильно запомнила? Во, гэта ключик вось гэтай скрыначки. Ой. Пістолет. Хто тобі? О, добра. О, па-па-па. Так, мы достали грудку. Да. Мне падабаецца, тут такая пазітыўная музыка грае, калі пачынаецца новы дзень. Во, трэба было спачатку спадарыньку забіць, каб потым рабіць гэта сама. То бок, бачыце, першага трэба было забіць аленя, потым, магчыма, трусік, але не факт. Потым у нас вось гэтая спадарынька, і дзеля яе у нас робіцца кабан. Трэба будзе перагуляць, бо я хачу ачоўкі. Ага, і яна штосьці нам дае. Так, па-першае, гэта забярэм. Трэці. Пашлі гатаваць? Ой, а чо ты? Я думаю, мы на кухню пойдзем. Давай, гатуй. А вось, трэба было голубя забіць, спадарню голуб, каб атрымаць вось гэта. То бок, цікава. Две зоркі ўсяго лиш атрымалі, дарэчы. Во. Так. Магчыма, гэта быў парадак, у якім трэба было рабіць? Не. Гэта 100% не такі парадак. Ну, просто, што у нас так. Ага. А якім парадку? Так, а ну-ка.
бульба, некія ягады. Чарніцы, падаецца. Ну і так, крыло голуба, гэта зразумела. І нейкае ў нас нешта спецыяльнае. Ты мне нічога не даш? Добра, добра. Што ты на мяне каркаеш? Так, па-першае, гэта сюды. І вось нам спадарня голуб апошні засталось. А іх усяго 5 было? Давайте праверым на усялякі. Ага, я-то памятаю, што пакойчыкаў было больш. Спадарні. Не. Во. Тады пашлі да яе. Так, яна хоча кукурудзы. Цікава я тут. Угу. Нешта незразумелае. Ага, ну это гарыць одна лямпачка. Некая схема. Чаго? Божечки, а что это такое? А! Ага, тут... О, ключик. Ну, вось табе і гэта. Во, тут радзіва. Так. Я гэта сфотаграфую, а то я забуду. Тут яшчэ музыка так гучная. Так, ай, не туды? Не, туды, туды. Ось радзіва. Так, спачатку зупыніцца тут. Потым... Ой, не-не-не-не. Так, ладно. О, яшчэ раз. Супыняцца трэба, как пачуць музыку. Так, потом до самого конца. Потым зноў вось так. Потым зноў вось так. Ага. О! Дзякуй вялікі. Антенка просто. Так, а сюды мы можам уставіць... Сюды? Ці сюды? Не, стой, стой, стой. Не, сюды вось, вона по бокам. Угу. Так, і трэба знайсці яшчэ адзін. Я зразумела. А што ў нас яшчэ залочнае? Куды нам гэты ключик? Не ведаю. Так. Тут гэты ключик кудысьці? Не. А для чаго ён? Сюды? На. Яшчэ адзін ключ. А ты адкуль? У нас столькі дзвярэй няма, каб іх адчыняць ключамі. Трохкутнік і квадрат даюць 4. С мінус спіральку дае 2.
Що, тут будемо зараз уравнення? Тады... О, до речі, бачу. Тады, калі у нас куб плюс трохкутнік, ну, квадрат плюс трохкутнік дало 4, і плюс яшчэ адзін трохкутнік, тады трохкутнік у нас 1 будзе. Трохкутнік будзе 1. Тады гэта 1, 1, гэта 3. 3 плюс гэта, падаецца, тады спіралька будзе 6. Трохкутнік 1, спіраль 6. Квадрат 3. А S будзе 8. А S, я сказала, будзе 8. Спіраль будзе 6. Гэта будзе 1, а ты будзеш 3. О, чулі? Гэты. Малеча, а што ты тут робіш? А я магла за гэта цягнуць? Ці не? Ну, окей. І... Так, у нас яшчэ адна ось гэтая штучка тут. Ставим на место. Так, яно круціцца. Гэта добра. Ага, бачыце, 2 толькі загарэлася. А што я тут павінна зрабіць? У мяне нічога і няма. А? Бачыце, чагосьці не хапае, не можа А чаго мне не хапае? Штосьці дзесьці я прапусціла. Цікава, гэта пры тым, што ў мяне, ну, нічога нават тут у інвентары няма. Вось гэтая адна лямпачка не гарыць. Тут мне паказвае, што можна нешта зрабіць. А што? Бачыце, яно не круціцца, не клікаецца. Цягнецца. Вось гэта што, позна гэта клікаць? Трэба было, пакуль гэтая піскля была ўнутры? Што? Так, а гэты столік я тыкала? А гэты столік я не тыкала. А што тут? У шашкі гуляць з... Халера. Жук збег. Не жук. Не! Жук. Жук разумней за мяне. Ну тады ён сюды пабежы. Пабезю. Калі я сюды тыкну. Ага. Жук! Халерны жук. Ён разумней за мяне. Бліна. Так, карацей, план не заганяць гэтага дурыка кудысьці сюды, так? Так. Та каб цябе, халера. Толькі што сказала, што трэба не рабіць, і зрабіла гэта. А так ён наверх пабежыць, так?
Пу-пу-пу. Гэта які ўжо ж рахунак у жука? Ах ты, бліна. Так, ён бяжыць сюды. Пу-пу-пу-пу-пу. Пу-пу-пу-пу-пу. Жук, а жук. Калі я тыкну сюды, ён пойдзе сюды, так? Так, ён пойдзе сюды, тады ён выбягае. Ага, угу. А, блін, як яго ў бок сюды ўвесці? Каб ён не ўніз у мяне ўбягаў, а ў бок. Не тое. А, леты! Та ёпты! Халерны жук, халерны жук. Ён мне не падабаецца. Ну, амаль атрымалася. Халерны жук, як ты меня бесіш. Чалавечы розум перамог. І тыпу ён замест хмячка тут будзе бегаць. Зразумела. І што цяпер? Ну. А хто есці яе будзе? Яна ж апошняя. Типу... Пытанне. Так, і тут апошні ключик. Сігары нейкія. Так. 35, 41, 2. На усялякі запамятаем. Ну і пашлі, що ти можеш скажеш? Тая, ти ўсё кажаш тое, што я казаў? Ага, давай. То бок атрымліваецца. Окей. Апошні вечеру я павінна спадару сабе прынесці? А ёсць розніца, каго мы прыносім? Ага. Добра. Тыпу, а калі яму не спадабаецца, гэта блюда на адну зорку ўсяго ж. Так, гэта сюды. Ага. Можа нам спадара саву трэба вальнуць? Вітанкі? Вось і мы, апошняя вячэра. Дзякую табе за ўсе ўспаміны. І Харві.
Гэта Харві? Я вельмі рада, я, ну, тыпу, удзячна, што ты прынес сігарэты. Возера будзе ўцячана. Паглядзі на чорныя кубы. Окей. Харві! А вось гэта... А не, гэта можа не Харві, гэта ўсе гэтыя, якія былі. А хто гэта? Ну, гэта я разумею. А гэта хто? О, ты! О, за яго давалі вітанкі. А ты б чомусьці не проста цень, а выглядаеш неяк. І що цяпер? Успаміны не толькі ключ да мінулага, але і да будучыні. Паглядзі. А на што мне паглядзець-то? Што, зноў на іх? Окей. А ў будучыня ў чым? О! О, вітанкі. Тын-тын, тын-тын. Пум-пум. А, гэта кабан. Пам-пам. А ўсё? О, ліфт. Дэтэктыў! О, а куды? А чаго? А вось, ён падымаецца да... Куды? Так. А віншуем са сканчэннем Іржавае возера гатэль. Дзякуй вам вялікі за... Дзякуй вам за гулянне. Мы надеемся, што вы застанеце тут. Вы можете... Ну, гэта зразумела. Так, вось так. Ага, трэба, каб гэта, дарэчы, трымаць усе зоркі, трэба пераглядзець, падумаць, у якім парадку трэба праходзіць, бо спадар алень-то першы, спадарыня, вось гэта, не знаю, грыф, мне падаецца, яна павінна памерці раней, чым спадар кабан, бо тады мы атрымаем віно для яго. Вось гэтыя два незразумела. У меню. Вось мы с вами скончылі Расці Лейк Хотель, Іржавае возера гатэль. А цяпер мы, падаецца, зноў вернемся да нашых пазбегнуць куба, і потым зноў у нас будзе некая частка Расці Лейка. Вось. Спадзяюся, вам падабаецца. Выбачайце, калі я так сабе гуляю. Я намагаюся. Честно. Вось. Не забывайте же писать комментарии, а не забывайте писать свои прапановы, не забывайте писать, як вам якасць гуку, якасць картинки и так далей. Бо толькі дзякуючы вам я магу зразумець, што ў мяне добра, што мне трэба ўдасканаліць і на чым яшчэ папрацаваць. Вось. Можа, вы заўважылі штосьці, што я не заўважыла, такое у нас часта бывае, бо зноў жа так, у такія гульні трэба, канешне, гуляць з вострым вокам і вострым розумам. Ні таго, ні другого ў мяне няма. Дарэчы. Вось. Нагадую, што меня зовут Кацярына, гэта канал Кот-Кот. Яшчэ пачуемся, яшчэ пабачымся. Па-па!